Вітаю вас, мае паважаныя гледачы. Нядаўна я вырашыў трошкі абнавіць сваю рубрыку як пабудаваць. І гэта будзе пілот, дзе я раскажу, што змянілася. У гэтай серыі будзе толькі адна пабудова, але потым вы будзеце бачыць адразу 3 дамы рознай цяжкасці, якія будуць аб'яднаныя нейкай агульнай рысай. Будаваць я буду ў звычайным свеце, карыстаючы прыгожым ландшафтам. Сід света будзе заўсёды ў апісанні, разам з каардынатамі. У гэтых відэа я буду падрабязна расказваць пра нюансы будаўніцтва, каб усё было зразумела. Сённяшняя хата даволі крэатыўная, бо гэты айсберг я ўбачыў адразу, як завіўся ў свеце. Ён мне спадабаўся, і я падумаў, што гэта будзе нядрэнная ідэя для хаты. Не скажу, што гэта тое, што магчыма пабудаваць у самым пачатку, але праз нейкі час здабыць гэтыя рэсурсы вы зможаце. Ідэя простая. Шукайце прыгожы вялікі айсберг і капайце ўсё, што там ёсць унутры. Лепей карыстацца дынамітам. Але калі вы робіце хату ў льдах, вам таксама патрэбна кірка на шаўкавы дотык, каб потым не памыліцца. Рабіце нешта падобнае на гэта. Можаце будаваць ледзякі, на якіх потым магчыма павесіць ліхтарыкі. У такіх месцах прыгожа выглядаюць розныя ўзроўні з балконамі. Таксама некаторыя пакоі вы можаце рабіць вышэй, каб падкрэсліць, што гэта пячора. Тут добра выглядае цёмны дуб і сланец, а шэрая цэгла толькі дадае кантрасту. Месца тут хопіць на ўсе патрэбныя рэчы. І склад, і печ, і чараўніцкі стол. Пры жаданні магчыма зрабіць колькі хочацца пакою. Галоўнае, каб айсбергу хапіла. Які вынік? Гэта не самая простая хата, але яна мае нейкую утульнасць. Калі ў вас ёсць шаўкавы дотык, вы можаце адразу пачаць яго будаваць. Я лічу, што астатнія рэсурсы таксама здабыць вам складана не будзе.